Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республікі Беларусь. У сённяшнім відеооглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 2 рублёў, узору 2009 года, маскоўская чаканка, новы герб. Такі брак у нас называецца выкус на внутренней стаўкі на біметалічнай манеце. Такія бракі каштуюць вельмі дорага, і таму яны вельмі цікавыя для калекцыянераў, таму што яны не вельмі частыя. Тут мы пабачым па аверсу маскоўскую чаканку, новы герб. Давайте таксама мы зважым гэту манету. В арыгіналу яна павінна важыць 5,81. Паглядзім, колькі важа наша манета. Наша манета важа 5,44. Вось такі вельмі цікавы быў на оглядзе брак. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.